Апошні позірк на возера Кромань. Цудоўна каціцца. Еду і атрымліваю вялікую асалоду. Смага. А месца тут цудоўнае, вось гляньце. Зараз невялічкі агляд зробім. Вось гэта перазагрузка ў мяне, дык перазагрузка, сябры. Пачынаецца дожджык. Добрага ранку. Ну што, трэба лазіць. Сонейка ўжо ўзышло. На вуліцы прахалодна. Вось гляньце, якая вадзіца. Возера як люстэрка. Ноч была цёплая, але спалося мне не вельмі, бо нейкія гукі увесь час мяне будзілі. То собака, вось гэта вартаўнічая тут на кемпінгу, пачне брахаць некалькі разоў за ноч, такое было, напэўна, звера нейкага пачула, то вецер нейкі там ненадоўга падняўся, таксама прачнуўся, ды і гукі з лесу былі, там нешта падобнае на саву такое вось, таксама будзілі мяне, вось, а потым прачнуўся ад гэтых гукаў і пачынаеш прыслухоўвацца і доўга заспаеш. Вось неяк так. А пад раніцу ўжо там, калі птушкі заспявалі, то так стала неяк крыху спакайней. Але нават сны нейкія сніліся каротенькія. Ну, увогуле добра, больш-менш адпачыў. Ну а зараз трэба рабіць сняданак і памаленечку сабірацца. Але спачатку трэба змазаць ланцуг. Бо учора, едучы па пяскам, по гравейкам, по грунтоўкам, трансмісія вся пакрылася пыллю. Зараз мы пачысцім і змажам. Прахожуся спачатку зубной шчоткай, потым ганучкай і затым ужо смазваю. Все ж таки вирішив ще й гречки заварити. Опа. До речі, конденсату нема в палаці. Сухая. Сухая, можна одразу складувати.
Ровар запакованы. Я занёс туды на прахадную, ля касы там домик. Аддаў павербанк, каб падзарадзіць, бо там засталося ўсяго 18%. Тэлефон амаль да 100 я зарадзіў. Ну, зараз пачакаю хвілін 30 і пайду забяру. Апошні позірк на возера Кромань. Ах, прыгажосць якая. Погнали, сябры. Так, зараз 8 гадзін 42 хвіліны. Я выязджаю. Павербанк падзарадзіўся, ну, на процентаў 14. Зараз там 31% зараду. Будем экономіць. Можна, канешне, было б яшчэ гадзіны паўтары пасядзець і дачакацца, калі ён зарадзіцца цалкам, але не хочацца тут ужо знаходзіцца, хочацца рухацца далей. Сёння по плану 70 кілометраў. Паглядзім, як яны дадуцца мне. Зараз ужо крыху пацяплела. Спяваюць птушкі. І я вось спачатку выязджаю на асфальт. Еду по цудоўнаму асфальту, а потым у мяне будуць гравейкі. Сёння цудоўнае надвор'е, але нешта по прагнозу абяцаюць дажджы на вечар. Але спачатку по прагнозу іх не было, калі я рыхтаваўся да падарожжа і выязджаў. Сіноптыкі, ну што вы вытвараеце, га? Так, ну што, зварочваем з асфальту на гравеечку. Гэта знаёмая для мяне ўжо гравейка. Я па ёй праязджаў. Цудоўная, накацістая. Дарэчы, я тут ехаў на Боранце. Борант Фантом. Можете паглядзець гэта відэа, калі не бачылі. Гэта было восеньскае велападарожжа. З Саньком Масейчыкам цудоўна тады катнулі. Вось. А на сёння я планаваў спачатку ехаць па гэтай дарозе, а потым звярнуць на іншую, па якой я яшчэ ніколі не ездзіў. Але потым я паглядзеў хайлайты, фотаздымкі чалавека, які праязджаў па той дарозе. І я перадумаў, бо гэтая дарога на здымках уся такая раскурочаная лесавозамі. І я зразумеў, што калі яна такая будзе і зараз, то я страчу вельмі шмат часу і сіл. Таму я паеду крыху ў аб'езд вось па гэтай дарозе, па якой я ехаў і далей. Вось, ну, накручу 7-8 кілометраў лішніх, але буду упэўнены, што даеду і што не буду мучацца там у гэтых пясках. Таму ўсё, едзем і кайфуем. Цудоўна каціцца. Еду і атрымліваю вялікую асалоду. Нават ужо крыху горача становіцца. Трэба будзе зняць гэту джерсі. Так, а у нас тут паварот налево. І прамая
Прамая, як струна, такая дорога. З левага і з правага боку каналы. Вось тут нават некае балотца. Вось такое болото. Птушки пяюць, дорога. І я. І ровар. Дарэчы, ў гэты раз я ровар так добра загрузіў. Нават былі думкі наконт таго, ці справіцца ён, ці вытрымае сам ровар, ці вытрымаюць гэтыя кейджы пластикавыя. Пакуль што трымаецца. А ўвогуле, сябры, у мяне ўжо з'явіліся думкі наконт турыстычнага ровару. Трэба пачынаць збіраць грошы на туринг, каб туды можна было і багажнік прыкруціць нормально, каб ён надзейна трымаўся, і кейджы на вілку. Магчыма, нават не такі класічны туринг, а нешта, можа, нейкі турыстычны грэвал, альбо нават турыстычны МТБ. Ёсць і такія, сябры, на тоўстых колах з жорсткай вілкай. Ну, увогуле, хочацца нешта такое крыху злое, каб яно ехала па буралому, па нейкім дзебрам непраходным, па пяскам. Нейкі такі туринг грэвал МТБ на тоўстых колах. Вось такія думкі, сябры. Відаць, надышоў той час, каб перасесці на нейкі другі ровар. Незвычайны МТБ танны, такі, які ў мяне. Тут адное, што добра, што на раму пажыццёвая гарантыя. Ужо ж 2 раза ламалася ў мяне рама. Гэта вось ужо 3-я рама з моманту набыцця ровару. Вось такія справы, сябры. Ну і калі вы, сябры, маеце жаданне і магчымасць падтрымаць канал, можете гэта зрабіць, адсканаваўшы вось гэты QR-код. Альбо прайсці ў апісанні пад відэа і знайсці там патрэбныя лічбы. Вялікі дзякуй усім тым, хто ўжо падтрымаў канал, і тым, хто збіраецца гэта зрабіць. Таксама вялікі дзякуй за вашыя падабайкі і каментары, сябры. Гэта дапамагае прасоўванню відэа. Таксама хочу перадаць прывітанне Дмітрыю, з якім я сустракаўся прыкладна месяц таму. Вялізны дзякуй, Дмітрый, табе за такую шчодрую падтрымку. Вось, вы бачыце, што ўжо мікрафон ёсць, добры гук. Вось зараз вецер дуе сустрэчны, але, напэўна, мяне добра чуваць. Вельмі вам удзячны за тое, што вы клацаеце па клавіатуры, пішаце каментары. І нават не адзін, а некалькі. Вялікі дзякуй Юрію, Дмітрыю, Геннадзю, Алексею. Так, Немурен, выбачай, напэўна, неправільна. Я па памяці зараз агучыў нікнейм, спадзяюся, ты зразумеў. Бутэлька піва, як жа без цябе. Прывітанне. Таксама Андрэю за каментары дзякуй. Воля. Прывітанне, хто там? Вось жа. Ну, напэўна, самых актыўных назваў. Яшчэ таварыш Кац. Таксама дзякуй за вашы каментары, за прагляды. А яшчэ хочу перадаць прывітанне Вячаславу. Вячаслав, вітаю. Дзякуй вялізны за каментары і за данаты. Прывітанні і падзякі. Пішыце вашы каментары, водгукі. Не мае значэння, на якой мове. У мяне есть перакладчык, калі што, я перакладу, прачытаю. Яшчэ адзін пажарны вадаём з правага боку.
З левага боку балота. З правага таксама балота. А яшчэ было б цудоўна пасупрацоўнічаць з якім-небудзь брэндам ровару. Пасупрацоўнічаць у тым сэнсе на доўгачасовай аснове, каб мне прадаставілі нейкі ровар, пажадана турыстычны, вось, і я яго тэсціў, ездзіў бы, нейкія знаходзіў бы плюсы-мінусы, дзяліўся б уражаннямі ад пакатушак, ад падарожжаў на гэтым ровары. Вось, неяк яго там апгрэйдзіў, ну, штосьці такое, рабіў контент, фото, відэа, YouTube, Instagram, TikTok. Дарэчы, калі не падпісаны на мяне TikTok у Instagram і на YouTube, то падпісвайцеся, сябры. Ну а мы ўжо набліжаемся да вёскі Кляцішча. Вось бачу пажарную вышку. Тут лясніцтва на ўездзе знаходзіцца. Што я бачу, крам працуе. Офігенна, блін. Як я задаволены, сябры. Адчынена. Добрый день. Эх, шкада, морожана не было. Напояў нармальных таксама ніякіх няма. Узяў 2 сырочка глазірованых, пачку пячэння, 2 слойкі з павідлам, нейкі паштет і 2 маленькіх пачкі сока. Мазанка з капчоным беконам. Мне здаецца, гэта будзе больш бяспечна, чым тыя кілбасы, што ў гэтым магазине. А таксама вып'ем яблычнага соку і слоечкі з павідлам. Будзе нармалёва. Выглядае гэта неяк вось так. Не магу сказаць, што апетытна, але другога выбару няма. Хуценька перакушу і буду ехаць далей. Успомніў, што павербанк трэба на зарадку паставіць. Вярнуўся ў магазин, аддаў прадаўшчыцы павербанк. Пасяжу тут хвілін 30, можа 40. Хай крыху падзарадзіцца. Прывоз. Бярозаўскі мясакансервны камбінат. Падзарадзіўся павербанк да 56%. Гэта цудоўна. Я прасядзеў там, ну, хвілін 45-50. Дарэчы, сябры, вось тут вось з правага боку ў палях будзе старт спартыўнага фестывалю на Лібокі. Я поеду на 42 кілометра. Веломарафон будзе праходзіць 23-24 мая. А вось тут, відаць, рыбакі ноччу рыбу лавілі. Касцёр пасля сябе не затушылі. Рэчка. Нейкі трамплін, што тут у воду скачуць. Тут жа не глыбока, куды яны прыгаюць. Гляньце, тут вось такая сушылка прикольная. Тут рэчка ўпадае ў канал. Альбо канал у рэчку. Прыгожа. Касулька толькі што рванула там у нізіне. Пабегла. Цудоўная палянка з дубамі, ўжо знаёмая. Яна тут у некалькіх відэа, яна ўжо засвяцілася маіх. А вось гэтую песню, которую я зараз уключу, я зрабіў пры дапамозе нейрасеткі. Напісаў тэкст, паклаў яе на музыку
Слухайте. Высочезною стяною стоит лес перед горою. Кажуть, не ходи туди, не утечешь ты от беды. А хто вирішив пайсти, не змогли того знайти. Крики, стони з тих містин покидали сиротин. А у полночь над горою хтось льотає з метлою. Дикий рогат над дригвою не дає селу покою. Гэта лысая гора, место темной силы. Рвутся искры от костра, танцы для могилы. Нечисть пляша и речить, духи, черти и вампиры. Коли ты попал сюда, будет свет тебе не милый. Это лысая гора, место темной силы. Рвутся искры от костра, танцы для могилы. Это лысая гора, место темной силы. Рвутся искры от костра, танцы для могилы. Калі што, у кожнага свой густ, канешне, я разумею, кожнаму сваё, але мне такое падабаецца. На чиле, на расслабоне. Просто качу, медытатыўна так. Розныя думкі ў галаве ганяю. Зараз я звярну з той грунтовачкі цудоўнай у лес сюды вось глыбей. Хачу разведаць новыя месцы, там, дзе я не бываў. Спадзяюся, што гэта не вельмі кепская ідэя. Ну, зараз паглядзім. Бачыце вось гэтыя дзірачкі, такія ў пясочку. Тут іх вельмі шмат. Ведаеце, ёсць такі павучок, які ў пяску хаваецца, і калі сюды трапляе які-небудзь жучок, ён яго потым з'ядае, бо жучок не можа выбрацца з гэтага кратера. Мы паспрабуем выманіць гэтага павучка як-небудзь. Давайте паспрабуем. Так. Бачыце, ён там сядзіць. Подсыпае пяску яшчэ. Тут такая мясцовасць цікавая. Мне здаецца, яе аблюбавалі алені з ласямі. Тут вельмі шмат какулечак рассыпана то там, то сям. Прикольна, нейкую магілу заўважыў. Просто вот сярод леса.
Зараз подойду ближей. А що з другого боку? Нічого. Відаць, нехта даглядае гэту магілку. У гэтых пясках таксама гэты павучок жыве. Бачу гэтыя кратары. Блін, ну пясочак такі цудоўны, хоць ты ложися і загарай тут, як на пляжы. Толькі вадаёму няма. Я спыніўся, каб папіць вады, але не папіў. Прикиньте, это прикол. Вось нават бутэлька адчыненая. В чым справа? Спыніўся, адчыняю бутэльку, толькі хачу піць воду. Чую нешта гудзіць недзе. Я адразу не зразумеў, што гэта, а потым, ну, буквально там праз 2 секі разумею, што гэта гудзяць камары. Іх столькі там было. Там ось такі яловы прамежутак лесу, кавалачак. Столькі камароў, прям гул такі стаяў. Я нават перахацеў піць. Быстро закінуў кормушку, флягу і паехаў. Бо яны адразу ж мяне абляпілі. Ну іх нафіг. Вось тут дзе-нібудь зараз паспрабую спыніцца. Так, на сонейку лепш. Смага. О, трэба холодной водицы найсці. Ой, пить хочется. Фу, подлетают уже комары, ё. Все, сябры, пачынаецца камарыны сезон. Нейкая невялічкая вёсачка, нават, я б сказаў, хутарок сярод Налібокскай пушчы. Як яна называецца, не памятаю. Тут нават вось дарогі няма, а толькі такая сцежка травяная. Прикольна, вось альтаначка, нейкая канава, пару хатак. До гэтага хутара не проста дабрацца. Не кожны аўтамабіль сюды даедзе і не кожны раварыст. Ну вось я вяртаюся на тую грунтовачку цудоўную. Гэта вось я зрабіў невялічкі круг. А навошта, хто яго ведае, каб паглядзець гэтыя хутары. Ну, што з цікавага, то гэта павучок вось той. Ну, зараз трэба спыніцца, з'есці сырок, папіць вады і ехаць далей. Спякотна, зараз самы санцапёк. Я на шыю адзеў баф, бо ўчора ехаў без яго, дык у шыю крыху напякло. Каб не згарэла шыя, баф дапаможа. І так, сябры, зараз 13 гадзін 12 хвілін я праехаў 40 кіlometrаў, а гэта ўжо больш паловы. Стаміўся. Кайфовая накатістая грунтоўка, але я ўжо стаміўся і задавальнення не атрымліваю. Спякотна. Нейкія такія вось віды, якія не мяняюцца, няма разнастайнасці. І неяк так еду, а яны ўсё не скончваюцца. Даволі працягла ўсё, так доўга. Ужо срака баліць. Пастаю, адпачну. І яшчэ адзін рывок. Там ужо выскачу на вёскі. Трэба будзе набраць вадзіцы і рухацца ў напрамку стаяначкі.
олень утек. Ну, блин, нереально их подснять. Я уже несколько оленей бачил. И по болоту бег. И вот тут. Ну, олень, а не я по болоту бег. Ну что ж, выезжаем з лесу. Некое поле, видать вёсочка напереди. Опа! Уже буде веселей. Крыху. Некие змены на шляху. Так, бачу вёсочку. Это, напевно, Яцкова. Тут Яцкова Пески, Яцкова Замосная дзесьці. Ну, прыкладна там яшчэ некая Яцкова ёсць. Шмат таких вёсак. Ну як шмат? Штук 5 мо. Опа, так, бачите, ось шильда Яцкова. Это Яцкова звычайная. В агровечцы сейчас будем шпарить. Ужо проехал 55 километров, але по адчуванням здаецца, что уже все 90. Так, 55, ну яшчэ километров 15 прыкладна, мо крыху больше. Ужо не шмат засталося. А вось тут з левага боку раней быў магазин. А зараз що тут? Продавца просто нема. А я не працую. Хацелася б марожка з'есці. Наперадзе у мяне яшчэ будзе невялічкая вёсачка. Там трэба набраць вадзіцы. Галоўнае гэта вада, сябры ў падарожжы. Заўсёды трэба загадзя аб гэтым думаць і вады набіраць пра запас, наколькі гэта магчыма. Вада лішняй не будзе ніколі. Гэта я зараз еду ўжо па ўскрайку на Лібокскай пушчы у напрамку Івенца, але у Івенец я не буду заязджаць. Паеду іншымі дорожками, по которых еще не ездил. Ну а потом уже выеду на знакомые. Ну это завтра будет. Поселок Першомайский. Что, будем тут шукать колодец? Все, водицы набрал у поселку Першомайский. Цудовно, это меня вельми радует. И я зараз спокойный, что вода есть. Калі поехать туды, можно проехать до сядзібы Тышкевічаў. Закинутая сядзіба, руины. Вось, а мне туды трэба ехать. На сядзібу заезжать не буду, бо я там уже бывал. Калі яшчэ не бачили гэта відэа, можете пошукать, дзесьці яно ёсць. Так, мы наближаемся до реки Ислач. Выехали на туристичную поляну. Так, на ёй спыняться я не буду, хочу переправиться на той бок. Зараз будем глядеть, где тут можно пройти. Тут придется уброд переходить. А место тут цудоўнае, вось гляньте. Зараз невялічкі агляд зробім. Вось такая альтаночка. Кастрышча. Адзінае, што тут вось людзі пасля сябе паставлялі стаканчыкі, салфеткі, вось смецце. Мангальчик ёсць. Дроўніца. Гэта што за буда? Вось тут і вугаль. Ну, можна было б і тут застацца. Нядрэнна. Зараз падыдзем да ракі, паглядзім, што там.
лавочка. А это что тут такое? Ага, а вот тут можно перейти. Цікаво, яка тут глибиня. Не зрозуміло. Ну, напевно, коли тут на квадроциклах проїжджають, то і я пройду. Тут некий склад. Заказная туристичная стоянка. Года 2-3 тому стояв на такой стоянці на Судоках. Тут вот побач недалеко. Ну, зараз подумаю, що робити. Той берег, ті гэты. Тут ёсць альтанка. А там, напевно, не буде нічого. Але там дубы. Але я могу туды і завтра пераправіцца. Гэта не перашкода. Гэта так. Крыху бадзёрасці придасць. Погнали! Так, трэба педаль убраць. Так, я ўжо быў прайшоўся тут, але без ровара. Тут галоўнае не наступіць на каменне. Тут ёсць каменне слізкія. Ще кришечку. Ось тут каміння. Так. Так, ровер покладу тут. Ось так виглядає ця рака, праз яку я проходив. Це Іслач. Ось тут некая невеличкая стоянка. Так, зараз вертаюся за заплечником і обутком. Я все одним разом не брав, каб було легчей. Течение тут доброе, такое, криху зносить. Криху зносить. Ой-ой-ой. На гэтыя слізкія каменні. Але я хочу сказать, вода не... я бы не сказал, что она холоднее, чем на Кромане. Ці то я уже привык. Прокатимся уздовж речки, поглядим, какие тут містяки есть. Так. Скача экшн камера моя з гэтым мацаваннем яна гойдаецца. Напэўна, гэта не вельмі добра для якасці відэа. Ну вось гэтыя дубы, але тут месца занята. Так, пагутарыў з людзьмі. Яны тут адпачываюць, таксама любяць такія месцы, каб іх ніхто не турбаваў, спакойныя. А я еду далей. Зараз пагляжу на дуб. Сур'ёзны такі дубочак. Магутны. Вырашыў я такі вярнуцца на тое месца, дзе я перапраўляўся.
Вось, сябры. І вось тут дзесьці я паставлю палаточку, палатуньку. Вода прикладно така, як на крові. Адчуваю сябе просто неверагодна. Кайф. Вось гэта перазагрузка ў мяне, дык перазагрузка, сябры. Дарэчы, вадзіца ў Іслачы, я б не сказаў, што халадней, чым на Кромані. Мне нават здаецца, што на Кромані ўсё ж такі халадней. А можа гэта з-за таго, што першы раз я там быў на Кромані акунаўся, а тут ужо я ведаў, што мяне чакае, таму я быў маральна падрыхтаваны і мне было лягчэй. Магчыма і такое. Вадзіца кіпяціцца. Зараз заварым чай са слойкай і каша перловая. Вось такім відам сёння будзем вячэраць і адпачываць. Разограваем перловку. Чаёк заварваецца. Прыемнага. Змазаў ланцуг, бо пасля пяскоў ён такі сухі, ды крыгаткі стаў. Трэба абавязкова змазваць, бо аж пылішча з яго ішло. Ровар увесь пыльны. Магчыма, будзе дождж. Я вось так насунуў пакет на падсідзельную сумку. Трэба яшчэ на нарульную нешта прыдумаць. Пачынаецца дожджик. Нават не дожджик, а навальнічка. Чуваць, там грыміць на гарызонце. Хутка сюды прыйдзе.